У Салігорску пройшоў рэспубліканскі навучальны збор з прадстаўнікамі прэс-службы дэпартамента аховы. Асноўная мэта – павышэнне эфектыўнасці інфармацыйнага суправаджэння, дзейнасці падраздзялення і ўдасканалення навыкаў працы з медыярэсурсамі. Начальнік аддзела інфармацыі і грамадскіх сувязяў дэпартамента аховы Алена Гоман адзначыла значнасць узаемадзеяння са СМІ. У прыватнасці салігорскім тэлевізійным каналам бакі абмеркавалі перспектывы. За актыўнае садзейнічанне Мінскаму абласному управленню дэпартамента аховы у выкананні пастаўленых задач супрацоўнікам рэдакцыі СТК былі ўручаны падзячныя лісты. Дырэктар Зоя Міхнавец адзначыла, што атрыманыя ўзнагароды – гэта прызнанне агульнай працы па забяспечанні інфармацыйнай празрыстасці і ўмацаванні бяспекі ў рэгіёне. Кульмінацыяй збору стаў візіт начальніка дэпартамента аховы Александра Шэпелева. Кіраўнік асабіста сустрэўся з прэс-службай, каб паставіць выразныя задачы і вызначыць стратэгічны вектор развіцця на бліжэйшую перспективу. Этой организации, работаю в департаменте охраны, уделяется особое внимание ввиду того, что департамент оказывает услуги непосредственно для населения по охране имущества и помещений с личным имуществом граждан, и наши сотрудники непосредственно доносят до нашего населения страны, какие виды охранных услуг сегодня департамент охраны готов оказывать. Это важный такой момент. Пресс-служба департамента охраны качественно осуществляет свои мероприятия по освещению деятельности подразделений департамента охраны, которые выбывают на поступающие сигналы тревоги, активно пресекают преступления и правонарушения в наших городах, поддерживают высочайший уровень безопасности населения, а также демонстрируют высокий уровень защищенности критически важных и стратегически важных объектов. У рамках візіту удзельнікі збору таксама наведалі рэдакцыю газеты «Шахцёры», спусціліся на 420 метраў пад зямлю ў рэспубліканскую бальніцу з пелеалячэння.